Прывітанне ўсім сябры, мяне клічуць Янка. Зараз распавяду, як прыйшла ідэя напісаць песню на верш Сергея Есеніна. У 24 годзе я знайшоў пераклад верша Сергея Есеніна. Гэта быў блакітны пажар у перакладзе Сергея Махнача. Ён мне вельмі спадабаўся, і я яго проста прачытаў і выклаў у TikTok і ў Instagram. А лецейкам 25 года мне прыйшла думка, таму што не пісаліся свае нейкія песні, і прыйшла думка, а чаму мне напісаць аранжыроўку на ўжо гатовы верш Сергея Есеніна. І вось так нарадзілася песня на верш Сергея Есеніна ў перакладзе Сергея Махнача ў маім выкананні пад назвай «Блакітны пажар». Мітусіцца блакітны пажар. Потым моя сяброўка Марыя зняла файнае відэа, за што ёй асобнае дзякуй. Я б навекі забыўся шынкі. І скажу я вам, песня гэтая вельмі шмат каму спадабалася. Пагэтуль, калі вы хаце яе паслухаць, вы можаце знайсці на музычных пляцоўках альбо ў Ютубе, проста напісаўшы «Блакітны пажар». Ну і хачу нагадаць, што ў мяне ёсць тэлеграм-канал, на яго вам варта падпісацца, таму што ў ім усё самае цікавае з майго жыцця. Дзякуй за прагляд.